Слухайте, народ, гляньте, яких двох білих пригожунов я знайшов у Мінську на Свіслачі. Такі смілі, пливуть, нічого не бояться, живуть своїм лебединим життям. Клас. Думав, по гэтай ось стежцы уздовж берага пройду, каля Свіслачы, до гэтых вось двух домов. Але тут ці дрыгва, ці багва, ці багна, ці што, нема ніякай магчымасці прайсці. Таму буду вяртацца. Але месца, гляньце, вельмі такое прыгожае. Але колер вады ў Свіслачы вельмі мяне пужае. Як не выглядае гэта ўсё чыстай рэчкай.